Рушнік здаўна служыў незаменнай прыналежнасцю традыцыйных народных звычаяў і абрадаў. Адмысловая роля прыналежала вясельнаму ручніку, які з'яўляецца экспанатам гэтага тыдня. Не меней 40 ручнікоў неабходна было прызапасіць да вяселля. Самая вялікая і прыбраная – рукабітны. Жаніхоў у знак згоды нявесты і яе бацькоў на шлюб. Рушнікамі адорвала нявеста жаніхову радню. Імі ўпрыгожвалі вясельны цягнік. Прывязвалі замест лейцаў, увівалі дугі, укладвалі іх уздоўж спін канёў. І ўсе, хто ўдзельнічаў у паездцы, таксама былі імі вызначаныя. Жаніх і нявеста трымалі рушнік у руках, дружку павязвалі крыж-накрыж на грудзі. Вось адкуль пайшоў звычай апранаць стужкі сведкам. Перад шлюбам бацькі багаслаўлялі маладых абразамі, упрыгожанымі блаславёнымі рушнікамі, гафтаваліся чырвонымі ніткамі, багата ўпрыгожваліся, былі абавязковай прыналежнасцю пасагу. На рушніках маглі гафтавацца імёны. На шлюбе маладыя становяцца ў алтара, на вянчальны, белы рушнік, як на воблака. Жаніх і нявеста вынятыя на час з міру і як бы захопленыя ў царства нябеснае, бо тамака здзяйсняецца благословенне іх шлюбу. Падчас шлюбу святар перавязвае рукі вянчаючыхся саюзным рушніком. Гэта традыцыя нясе знак духоўнай сувязі, знак звяза кахання і ўзаемнай прыхільнасці мужа і жонкі, цеснага духоўнага яднання іх. На рушніку гафтуецца раслінны арнамент, імёны жаніха і нявесты, парада ды каханне. Па старадаўняй традыцыі, пасля шлюбу, бацькі сустракаюць маладых караваем на вясельным, хлебасольным рушніку. На рушніку адлюстроўваюцца пары птушачак, жаўрукі, галубы. Яны сімвалізуюць жаніха і нявесту. Малюнак увасабляе сабой сямейнае шчасце, пэўнасць у каханні. Гафтуюцца і кветкавыя арнаменты, як пажаданне маладым росквіту, здароўя, багацця, нараджэння дзяцей. Узнікае пытанне, што рабіць з ручнікамі пасля вяселля? Вясельныя ручнікі варта захаваць на памяць аб гэтым незабыўным свяце. Ва ўгодкі юбілеі вяселля вы можаце ўпрыгожваць рушнікамі вашу хату і тым самым абуджваць успаміны аб вяселлі. Жадаецца заўважыць, што зварот да традыцыйнага вясельнага рытуалу дапаможа вам правесці незвычайнае свята. А самае галоўнае, вы праводзіце магічны абрад, які накіраваны прыцягнуць да вас шчасце. Такое вяселле абавязкова запомніцца надоўга.